Раз, два, три, чотири. Пам, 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 пам. Раз, два, три, Ой, чотири. то гэта Еліна робіць. Пам-пам. Буслік, гэта ты? Ой, прывітанне, Еліночка. А што гэта за пам-пам і раз, два, тры такія? Танец, хіба не бачна? Па праўдзе кажучы, зусім то, што ты рабіла на танец, не падобна. І гэта мне кажа мой лепшы зямны сябар. Ты ж спыталася, я сумленна адказаў. Так, Буслік, я зараз пачну моцна плакаць. Раз, два, тры. Еліночка, спыніся, калі ласка, не трэба плакаць. А што мне яшчэ рабіць? Мой танец нават на танец не падобны. Прабач, Еліночка, але ты, напэўна, развучвала нейкі касмічны танец, а ў касмічным танцавальным майстэрстве я не вельмі разбіраюся. Не суцяшай мяне, Буслік. Я самая дрэнная танцорка з усіх танцорак. Еліночка, што ты такое выдумала? Уся справа ў тым, што я развучвала зямны танец, і нічога ў мяне не выйшла. Зараз я таксама буду плакаць. А ты з чаго? Таму што я пакрыўдзіў сваю лепшую сяброўку. І яшчэ таму, што я нічога не разумею ў танцах. Буслік, даражэнькі, спыні плач. А то зараз я пачну плакаць з-за таго, што ты плачаш. Ліда, ты мяне так напужала сваім у-у-у. Твоя пам-пам і пум-пум былі куды весялейшыя. Буслік, а давай разам танец развучваць. Які? Зямны ці касмічны? Ды хоць які. Толькі пачнем з якога-небудзь не вельмі складанага, а то і ў мяне і ногі, і крыльцы, і дзюбка. Я заблытаюся, што ў які бок паварочваць. І я таксама магу заблытацца. У мяне ж рукі, дарэчы, і правая, і левая, і ногі, і нос. Ды яшчэ і спінку трэба роўна трымаць. Ой, а вось гэта для мяне самае складанае. І для мяне таксама. Буслік, а давай спачатку патрэніруемся спінку роўна трымаць. Для гэтага нам спатрэбіцца вось гэта. О, Кніжка сапраўдны трэнажор. Трэба хадзіць, каб яна не звалілася з галавы. Раз, два, тры, чатыры. ой, а можна і я паспрабую? Вядома. Так. Ой, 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 Ліночка, табе ж так незручна. Сапраўды, спінка роўная не атрымліваецца. Давай у кожнага будзе свая кніжка. І праўда. Трымай. Ой, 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 бумкнула і звалілася. Ой, што ж з табой рабіць? Паспрабуй вось так. Трымаецца. Калі так зручней, давай паспрабуем спачатку так. І што цяпер рабіць? Цяпер будзем трэніраваць прыгожую хаду. Дыхаем спакойна, спінку трымаем роўна. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два. Складанае заданне. Нічога, Буслік, потым скажаш мне дзякуй. Давай, не спыняйся. Раз, два. Ой, Ой, а што гэта робіцца? а мы трэніруемся. Прывітанне, Рыся. Прывітанне. Ой, і што ж гэта за трэніроўка такая? Не жадаеце кніжкі чытаць? Таму на галаве іх носіце? Ды не, мы любім кніжкі чытаць. Проста мы робім практыкаванне для роўнай спінкі. Так у космасе робяць. Вельмі дапамагае. Я не ведаю, як там у вашым космасе. Я пакуль што там не была. Але раю вам пакласці кніжкі на месца і лепш сесці і пачытаць іх. А роўная спінка? Паспрабуйце вось такое практыкаванне. Буслік, падыдзі да мяне і стань якраз спінкай да маёй спінкі. Нават прыклейся. Быццам ліпучкай. Ой, і доўга так стаяць. Паспрабуй рухацца у той жа бок, што і я. Крок направо,
крок улева. Сапраўдны танец атрымліваецца. Здорово як! І спінка роўная, і цудоўная трэніроўка. Буслік, ты патрэніраваўся з рысей, зараз давай працягнем мае практыкаванне. Ліночка, але і Рыся добрую трэніроўку прапанавала. Мае практыкаванні правераны часам. А мае космасам. А космас ведаеце, які вялікі? І што ж мне рабіць? З кім трэніравацца? Буслік, я першая табе прапанавала. А я лепш разбіраюся ў правільных практыкаваннях. Ах, я не ведаю, што мне рабіць. Але я хачу, каб у мяне была роўная спінка. І яшчэ я хачу навучыцца танцаваць. А мне здаецца, што ты проста не хочаш пакрыўдзіць ні адну сяброўку, ні другую. Усё правільна, так і ёсць. А што, калі мы ўсе разам зробім спачатку маё практыкаванне, а потым тое, што прапанавала Рыся? А далей я прыдумаю сваё. Будзеце паўтараць? Добра, добра. Толькі пачнём з майго практыкавання. Яно больш складанае. А потым можам злучыць усе практыкаванні і атрымаецца цудоўны танец. Цікава, а ён атрымаецца зямным ці касмічным? Дакладна сяброўскім. Не будзем губляць часу. Давайте пачынаць. Ага. А нашым гледачам прапануем паглядзець мульцік. Фух, ну мы і стаміліся. Затое добра патрэніраваліся. А цяпер час бегчы мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. Зорных сноў. І самых цікавых. Дабранач. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.